Пятрусь Броўка. Я помню хаціну дзіцячых гадоў, падкову на збітым парозе, вялізнае, з дзедаву шапку гняздо, буслоў на высокай бярозе. Жылі з буслянятамі аж да зімы, ды лёталі на сенажаці. Казалі суседзі: «Шчаслівыя мы». Я жыў, адчуваючы шчасце. Бо бачыў, як бусел імкліва ўзлятаў, імчаў на багнішчы ў лозы. Я бегаў глядзець і не раз пазнаваў свайго са старое бярозы. Я звычкі бусловы пасля адгадаў, я зведаў бусловы настроі. Ён клёкатам часта мне спаць не даваў, ды я не злаваўся на тое. І дружба была найсардэчная ў нас, здавалася мне так малому, бо я сумаваў, паглядаў увесь час, чакаючы бусла дадому. Чаго не пазнаеш у тыя гады, я вёў з ім ад сэрца размовы. Я чуў, як вітаўся са мной ён тады буслінай адрывістай мовай.